Здравствуйте, товарищи. Шановные товарищи делегаты посяджения, конечно, я бы хотел подякувати Глебу Сергеевичу Бобровичу, Артему Шлапакову и Дионису Барановскому за то, что они организовались сегодня и зробили пятый пленум наявность, у наявность, его организовали. Поэтому, шановные чальцы нашего об'єднання, пятый пленум, огульнопартийный пленум громады учнев 9 класса объявляется открытым. Ты со мною своей пящокой наше сердце объединала ты. Живи, живи, люблю тебя я всей душою. Ходит кротко вольный край, край голубых снятых. Ты живи в счастье Богу, живи, красуйся, родная держава, будь вечно на земле, старожитный наш род. Беларусь, Беларусь, славься наша родная держава. Славься, славься, моряка, белорусский народ. А що ви тарай? Шановні, поважані товариші делегати 5-го пленума, я щиро вітаю вас з святом, віншую вас з святом початку школи. 1 вересня завсёды приносила і для вучнів, і для нашої громади вучнів такі можливості, які ми не могли побачити. Бо поглядім на наш лёс громады. Что было у 8 классе? У 8 классе мы досягнули
небывалых поспехаў у развіцці і з дапамогай некаторых нашых чальцоў і з дапамогай некаторых настаўнікаў мы арганізаваліся і выйшлі на новы ўзровень. Але сёння 9 клас, шановныя дэлегаты, гэта цяжкая роля, цяжкі лёс. Мы будзем падрыхтоўвацца да экзаменаў, большасць з вас, каб атрымаць дастойную адукацыю. І мы, так сказаць, будзем працаваць і вучыцца на сваю карысць. На карысць грамады вучняў, на карысць 9 А класа і на карысць саміх сябе. Няхай жыве грамада вучняў! Шановні делегати, я, так сказати, хотів сьогодні до вас звернутися не со звичайним докладом, як я люблю гэта робити, а со звичайною промовою. Як ви всі ведаєте, ми понесли вельми дрэннае адбылося для нашего об'єднання і для 9 класа. З нашого класу уходить Микита Сергеевич Мышко. Конечно, гэта лёс, які он зробіць сябе, гэта, конечно, добра. Але мы будем заўсёды памятаць Микиту Сергеевича і дзеля яго адзначэння ягонага ўкладу у наше жыццё мы як аднапартыйцы мы павінны сёння прыняць два рашэнні, якія датычацца ягонай персоны. Першае, аб зацвярджэнні яго на пасадзе сакратара па агітацыі і прапагандзе. І другое, мы павінны узнагародзіць яго адной узнагародай конечно же, за уклад за ўнёсак у жыццё грамады вучняў. Калі ласка, гэтыя дзве прапановы ставяцца на галасаванне. Хто за? Прошу поднять руки. Одноголосно, дякую. Другая прапанова. О прызначэнні яго сакратаром нашего объединения по агитации. Мы с президиумом и Центральным комитетом подписали приказ об этом. И мы, конечно же, затвердили только ягоную особу, потому что он насамрэч робіць для грамады вучняў вялікі ўнёсак. Поэтому мы вырашылі выставить на вашу прапанову, на прапанову іншых дэлегатаў, прапанову аб прызначэнні сакратаром по агитации Микиты Сергеевича Мышко. Прошу голосовать. Кто за? Прошу поднять руки.
Одноголосно дякую. І, конечно, апошняе. Я, конечно, не хотел бы, каб гэтая тэма засталася без увагі. Мы абмяркоўвалі гэта ў Магілёўскім райкаме грамады. Цяпер жа чарга дайшла і да вас, шаноўныя дэлегаты. Мы 29 жніўня мы абмяркоўвалі у Магілёўскім районным камітэце грамады, дзе прысутнічаў Даніил Максакаў, Лізавета Гаўрушка, Ангеліна Лыскоўская. Мы абмяркоўвалі тыя становішчы, якія мы зацвердзілі летом. Ось летом мы провели першую Магілёўскую районную конференцию сярод делегатов. А таксама іншыя нас чакалі там мерапрыемствы. Мы праводзілі вельмі шмат мітынгаў, дэманстрацый, увогуле ўсё, што патрабуе ад нас арганізацыйная частка грамады вучняў. І поэтому мы вырашылі вось таким чынам мы вырашылі працаваць арганізацыйна, толькі арганізацыйна. І я спадзяюся, шаноўныя дэлегаты, што да вас гэта тэма таксама дойдзе, калі не сёння, тады заўтра і паслязаўтра і ў будучыні. І у будучыні вы станеце добрымі арганізатарамі для грамады вучняў, для нашага 9 класа, для саміх сябе і на карысць усього нашага грамадства. Дякую. Шановные товарищи делегаты нашего посяджения. Пробачьте, 5-й пленум громады вучняў 9 А класса объявляется закрытым. Прошу включить гимн.